Добрый день. Меня кличуть Антон Сомін, і сёння мы будзем пісаць дыктоўку, і гэта будзе урывак з апавядання Антона Паўловіча Чэхава «Каштанка». Калі яна зусім ужо звыклася з новым жыццём і з хударлявага, кашчавага дварняка ператварылася ў сытага, выпешчанага сабаку, аднойчы перед навучанням гаспадар погладзіў яе і сказаў: «Пара нам, тётка, справай заняцца. Годзе табе бібікі біць. Я хачу з цябе артыстку зрабіць. Ты хочаш быць артысткай?» І ён пачаў вучыць яе розным навукам. На першым уроку яна вучылася стаяць і хадзіць на задніх лапах, што ёй страшэнна падабалася. На другім уроку яна мусіла скакаць на задніх лапах і хапаць цукар, які высока над яе галавой трымаў настаўнік. Затым на наступных уроках яна плясала, бегала на кордзе, выла пад музыку, званіла і страляла. А праз месяц ужо магла з поспехам замяняць Фёдара Тимафеевича ў егіпецкай піраміде. Вучылася яна вельмі ахвотна і была задаволеная сваімі поспехамі. Беганне з высунутым языком на кордзе, скаканне ў абруч і язда верхам на старым Фёдару Тимафеевичу прыносілі ёй велізарную асалоду. Кожны фокус, які ўдаўся, яна суправаджала звонкім, захопленым брэхам, а настаўнік здзіўляўся, прыходзіў таксама ў захапленні і паціраў рукі. «Талент! Талент!» – казаў ён. «Безумоўны талент! Ты дакладна будзеш мець поспех!» І тётка так прызвычаілася да слова «талент», што кожны раз, калі гаспадар прамаўляў яго, ускаквала і азіралася, нібыта яно было яе мянушкай. Калі яна зусім ужо звыклася з новым жыццём, і з хударлявага, кашчавага дварняка ператварылася ў сытага, выпешчанага сабаку, аднойчы перад навучаннем гаспадар пагладзіў яе і сказаў: «Пара нам, тётка, справай заняцца». Годзе табе бібікі біць. Я хачу з цябе артыстку зрабіць. Ты хочаш быць артысткай?» І ён пачаў вучыць яе розным навукам. На першым уроку яна вучылася стаяць і хадзіць на задніх лапах, што ёй страшэнна падабалася. На другім уроку
Яна мусіла скакаць на задніх лапах. І хапаць цукар. Які высока над яе галавой. Трымаў настаўнік. Затым на наступных уроках. Яна плясала. Бегала на кордзе. Выла под музыку. Звонила и стреляла. А праз месяц уже могла с поспехом замянять Фёдора Тимофеевича. У египетской пирамиде. Вучылася яна вельмі ахвотна. И была задаволеная своими поспехами. Беганне с высунутым языком на корде. Скаканне у абруч. І язда верхам на старым Фёдару Тимофеічу. Приносили ёй велізарную асалоду. Кожны фокус, які ўдаўся, яна суправаджала звонкім, захопленым брэхам. А настаўнік здзіўляўся. Прыходзіў таксама ў захапленне. І паціраў рукі. Талент, талент, казаў ён. Безумоўны талент.
ты докладно будеш мець поспех. И тетка так призвычаялася до слова «талент», что каждый раз, коли господар промовлял его, ускаквала и озиралася. Нібыта яно было яе мянушкай.